Усім прывітанне. Сёння прыгатуем сушаную рыбу, сапраўдную кулінарную спадчыну аграгарадка Спорава, што ў Бярозаўскім раёне. Спораўская рыба стала сімвалам гэтага краю і ўвайшла ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Мясцовыя жыхары з гонарам называюць сушаную рыбу семкамі, і на яе аснове ствараецца мноства страў. Найбольш каштоўным для сушкі тут лічаць карася. Традыцыя сушкі рыбы ў печы ўзнікла не выпадкова. Спорава доўгі час заставалася амаль ізаляваным, акружаным балотамі і возерам. Рыба замяняла тут мяса, а ў цяжкія часы нават хлеб. Улетку захаваць улоў было складана, солі для вялення бракавала, і сушка ў печы стала аптымальным рашэннем. Паехалі, але для пачатку падпішыся. Для сушкі рыбы ў печы нам спатрэбяцца пучкі саломы даўжынёй 40-60 см. Некаторыя таксама дадаюць да саломы пучкі кропу, каляндры, часніку або галінкі парэчкі, маліны і вішні. Рыбу неабходна старанна пачысціць, вытрабушыць, выдаліць жабры, затым прамыць і пасаліць, дадаўшы да спадобы любімыя спецыі. Пакідаем рыбу марынавацца на некалькі гадзін. Калі рыба будзе гатовая, можна тапіць печ, выкарыстоўваючы бярозавыя або пладовыя дровы, якія надаюць рыбе больш насычаны смак, як сцвярджаюць мясцовыя жыхары. Пасля таго, як дровы дагараць, попел трэба прыбраць, заслаць салому і акуратна раскласці на яе рыбу. Печ закрыць заслонкай, час сушкі залежыць ад памеру рыбы і яе колькасці. Калі у вас няма печы, можна высушыць рыбу ў духоўцы пры тэмпературы 70 градусаў з уключанай вентыляцыяй. Час ад часу прыадчыняйце дзверцы духоўкі для цыркуляцыі паветра. Сушыць рыбу, пакуль яна не стане цалкам сухой і хрумсткай. Больш рэцэптаў беларускай кухні ў мяне ў тэлеграм-канале. Падпісвайцеся, ставце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці.